добры, шаноўнае спадарства. Вось ужо больш за 3 гады мы з вами падарожнічаем па нашай роднай Беларусі, па нашых вёсках, мястэчках, гарадах. Але сёння, паважаныя, я вырашыў нікуды не ісці. Не, справа не ў тым, што мястэчкі цікавыя скончыліся. У нас на Беларусі столькі цікавых мястэчак, што дай Бог нам здароўя, каб мы іх усе побачылі. Уся справа ў тым, што сёння я толькі з раніцы пачаў апранацца, папіў гарбаткі, стаў адзяваць сваё паліто, капелюш, тут раз, дзынь, званок у дзверы. Приехал! Ай-яй-яй, ну тетка, ну проходьте. А куда ты уже собрался? Собрался, подороже ж треба, подороже. Ну давайте обдымемся, поцелуемся с вами. Я адчыняю, боже ж ты мой, гэта моя цётка з Палесся прыехала. Прыехала з Палесся, привезла розныя пачастункі. Ну, куды же цётку пакіну адну? Ну, вядома, што не пакіну. Ну, а пакуль цётка зараз адпачывае, я дастану яе прысмакі, якімі яна мяне вырашыла пачаставаць. О, што тут цётка привезла, зараз гляне. Кілбаска! Кілбаска, моя любимая. Смакота. А гэта што? О, цётка спекла сваю знакамітую булку. Таксама будзем частавацца. Ну і паўспамінаем за гэты час, дзе мы пабывалі ў гэтым годзе. Кажуць, як год пачнеш, так яго і правядзеш. Вось і я вырашыў пачаць мінулы год з падарожжа, а накіраваўся я ў вотчыну магнатаў Радзівілаў горад Нясвіж, што знаходзіцца ў Мінскай вобласці. Ну, чым адметны горад Нясвіж? Напэўна, тым, што там нават у самы люты мароз можна сустрэць натоўпы турыстаў. Спачатку я быў упэўнены, што турысты едуць у Нясвіж, каб пабачыць палац Радзівілаў, ну ды фарны касцёл 16 стагоддзя, які вельмі падобны на сабор Ільджэзу, што ў Рыме. Але як высветлілася, не толькі з-за гэтага. Аказваецца, кожны паважаючы сябе турыст не губляе надзеі адшукаць у Нясвіжы фігуркі 12 апосталаў, якія ў пачатку 17 стагоддзя падараваў Мікалай Радзівілу сіротку сам папа рымскі. Кажуць, што 12 апосталаў бясследна зніклі падчас вайны 1812 году. А яшчэ кажуць, што хутчэй за ўсё яны схаваны глыбока пад зямлёй у адным з падземных хадоў, якія бяруць пачатак у сутарэннях Нясвіжскага палаца і разыходзяцца ва ўсе бакі. Праўда гэта ці не, я так і не высветліў. Ну, бо так захапіўся цудоўнымі краявідамі, што забыўся пра ўсё на свеце. Гісторыя аб 12 апосталах маю цётку зацікавіла не надта. Ну, цётка мне такая чулівая, любіць серыялы аб каханні. І я вось падышоў да сваёй калекцыі, якую я шмат гадоў збіраю, ну, прывожу рэчы з розных мястэчак. І убачыў адную цікавую такую штучку, якую я прывёз з мястэчка Сар'я. І вось гэтая рэч нагадала мне гісторыю вялікага кахання. Ну, памятаеце, вось у Індыі Тадж-Махал? Ну, калі індыйскі імператар Шах-Джахан страціў сваю жонку і ў гонар яе пабудаваў маўзалей. Дык вось такі Тадж-Махал ёсць у нас на Беларусі.
у вёсцы Сар'я Віцебскай вобласці. Калі Марыля памёрла, Ігнат зачыніўся ў сабе, доўга ні з кім не размаўляў, а пасля даў клятву вернасці ёй да скону і захацеў увекавечыць іх пачуцці. Ну, паставіць помнік сваёй каханай, гэта неяк проста, а яму хацелася дацягнуцца да вышыні тых пачуццяў, дацягнуцца да нябёс, з якіх яна глядзела на яго. І вось так з'явіўся Сар'інскі касцёл. Песни у людей разные, а моя одна на века. Звездочка моя ясная, как ты от меня далека. Поздно мы с тобой поняли, что вдвоем вдвойне сильней даже проплывать по небу, а не то, что жить на земле. Для тебя я небо, крылья говорят не те. Мне нельзя к тебе на небо, а тебе ко мне
Гісторія аб слонімі маёй цётцы спадабалася, і ёй стала крышачку легчэй. Але яна ў мяне запыталася: «Слухай, кажа, вось ты ўсё падарожнічаеш. У цябе, бедненька, відаць, няма вольнага часу». Я кажу: «Не, цётка, што вы, ёсць, вядома. Вось аднойчы зайшоў на выставу ў палац мастацтваў і там сустрэў самога сябе. І вось так я пазнаёміўся са скульптарам Олегом Карповичем». Я толькі прачынаюся раніцай, раней, начышу бульбу, потым жонка ўжо пячэ дранікі. Я іду дасыпаць. Потым ужо пахаты па кватэры разносяцца, мы з сынам вылазім абодва на гэты пах і пачынаем есці гэтыя дранікі, як некалі са сметанай, са шкваркамі. Як у Беларусі это положено. Весь набор ад пуза. Раз у нядзелю это атрымліваецца. Включаем телевизор и глядим. Это классная такая штука. Такие вот недельные раницы. Сидишь дома, уютно. Тут, а за тебе ён вандруе. Падарожжа дилетанты яны адразу звярнулі на сябе ўвагу. Як толькі з'явіўся гэты вобраз на тэлеэкранах, яго заўважыць проста немагчыма было. І гэты вобраз яшчэ 3 гады таму неяк адбіўся і проста чакаў свайго часу, каб воплаціцца вось у такім выглядзе. По-моему, яны супадаюць і з гэтым вобразам. І яму самому хочацца ўвесь час ісці наперад, і не толькі у падарожжах, але і ў кнігах, і ў ведах, ва ўсім. Это чалавек, который імкнецца наперад. По-моему, это атрымалася. Цётка ж привезла мне вельмі шмат пачастункаў. Я падумаў, што мне такое цётачцы маёй падараваць. І падумаў, падарую ёй вось гэты старажытны парасон. Але цётка як толькі яго ўбачыла, ды кажа: «Боже мой, Юрик, навошта мне гэты парасон? Што ты аддаеш мне? Ты ж, мусіць, сабе нічога і не набыў за апошні час. Табе і па крамах часу хадзіць няма». Я кажу: «Цётка, ну не перажывайце, канешне, захожу». І апошнім часам я набыў сабе, ведаеце што? Зараз пакажу. О! Вось гэты фотоапарат. Цудоўнейшая рэч. І цяпер я з падарожжаў прывожу не толькі розныя рэчы і ўспаміны, але і фотаздымкі. Касцёл будавалі не толькі мясцовыя жыхары, але і жыхары навакольных вёсак. А камні на гэты касцёл, кажуць, бралі з руінаў Яранёнскага замку і часалі іх уручную. А называецца касцёл у Ліпнішках у гонар святога Казіміра. Назвалі яго у гонар святога Казіміра так не дарма, таму што святы Казімір з'яўляецца апекуном Беларусі. Скоро не пройдет и 14 дней. А сейчас мне пора в Лукоморье, чтобы снова там встретиться с ней, чтобы снова услышать, как дышит заколдованный сказочный лес, и почувствовать, как кто-то свыше укрывает нас синью небес. Я пройду по неведомым тропкам, отмолю и отплачу грехи, и ладони наполнятся хлопком и нальются любовью стихи. Двери в терем откроет навстречу та, что ждет от зимы до зимы. Все смертельные раны залечит, заречет от тюрьмы и сумы. Не были
по небу плыли, стыли звездной пыли облаков бока. И казалось, будто нас разбудит утро, чистое, как эти облака, чистое, как эти облака. Цётка кажа, ну, фотоапарат ты набыў сабе цудоўны, Юрась. Але слухай, чаму вось ты ўсё больш ходзіш па мястэчках ды вёсачках? Чаму не зойдзеш у вялікі які горад? Ну, напрыклад, да Парыжу. Я так усміхнуўся, кажу, ну, калі у Парыжы пабываю, а вось у некаторыя вялікія гарады нашай роднай Беларусі я завітваю. А ці ведаеце вы, што ў 30-х гадах мінулага стагоддзя Магілёў збіраліся зрабіць сталіцай тагачаснага БССР? І ўсё таму, што Мінск знаходзіўся занадта блізка ад мяжы з Польшчаю, а каб прыдаць Магілёву сталічны выгляд, у горад запрасілі вядомых архітэктараў, у тым ліку і Лангбарда, які праектаваў у Мінску дом саветаў. На вялікі жаль, падчас гэтай рэканструкцыі за адну ноч горад страціў 9 культавых ансамбляў каталіцкіх і праваслаўных. Толькі цуд выратаваў манастыр святога Мікалая, які быў пабудаваны ў 17В реставрации Николаевской церкви с северной ее стороны были найдены необычные останки с пробоинами от пулевых ранений. Ни одни компетентные органы не могли дать ответ, что это за захоронение. И только в 1995 году стало ясно, откуда они. Дело в том, что на территорию монастыря прибыл житель деревни Сухари-Малиновский, который поведал историю своей жизни. Он рассказал, что в 30-е годы 20 века в храме Николаевском находилась пересыльная тюрьма для репрессированных. И расстреливали, как поведал Малиновский, прямо в алтарной части. Там и хоронили людей. И действительно, во время раскопок алтарной части были найдены останки жертв репрессий. А в том месте, где находился жертвенник, был скелет молодой женщины, которая держала на руках скелет младенца. А перед ней на гвоздях лежал еще один младенец. Вот такую ужасную картину и увидели тогда монахини. Все останки были собраны в огромный ящик, который был захоронен недалеко от Николаевской церкви. И на том месте построена часовня в память о жертвах репрессий. Не вижу птиц я в ветвях больших деревьев, не слышу птиц я в ветвях больших деревьев, и твари пернатые высоко летят туда, где прежде не были. Летят они на юг. Ты
исходит дальний, ты видишь, ангел летит с небес печальный и облаком солнечным обоймет и унесет в страну далекою тебя, любовь мою, тебя, любовь мою, тебя, любовь мою. Калі я быў маленькім, то у даўгія зімнія вечары, седзячы на печы, цётка мне чытала вось такія таўстыя старажытныя кнігі. І вось з гэтых старажытных кніг я і даведаўся, што нашу краіну раней называлі краінай замкаў. Справа ў тым, што ў нас амаль што ў кожнай вёсцы і ў кожным мястэчку быў вялізны замак. Ну вось, напрыклад, такі, як у мястэчку Мір, а то нават і большыя. Весенний день, а солнца нет, оно за облаками трет. Закрой глаза и дотянись до облаков руками. Пусть убегает строгое время, пусть не вернется, пусть лишь бы солнце не перестало возвращаться в город мой, лишь бы сердце мое стучало рядом с тобой, лишь бы только земля кружилась, как 3000 лет назад. Чудеса этой цветущий сад и листопад. Ну што, спадарства, надышоў час мне збірацца ў наступнае падарожжа. Праверыце, ўсё ўзяў з сабою. Так, гэта ўзяў. Ага, фотоапарат узяў. Ну, здаецца, ўсё. Скажу вам, што калі б не цётка, то мне, відаць бы, і не было б часу так сесці і паўспамінаць, дзе я пабываў у мінулым годзе. Ну, канешне, аб усім расказаць часу не хопіць, але тое-сёе згадалі. Скажу шчыра вам, што я памятаю аб кожнай вёсачцы, дзе калісьці быў. І, як казаў Уладзімір Караткевіч, мы павінны не толькі ганарыцца сваёй бацькаўшчынай, але і быць вартымі яе. Да пабачэння! Я покидаю этот край, прости, родная, не скучай, быть может, и я еще вернусь, а может, нет. Ты меня не забывай, любил тебя, ты так и знай, любила, да ну всегда, да ну а может и нет. Ша-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла-ла, ша-ла. Ша-ла-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла-ла, ша-ла. Постой, такси, притормози, шофер, не надо, не кричи, мне тут совсем недалеко за поворот. Вот все, что есть, возьми на чай, я дойду сказать прощай, подожди, а после